Эники-беники ели вареники. Эники-беники съели вареники. Эники-беники, хоп, вышел пузатый матрос. Ура, я выпивала, мне водить. Не выбьешь меня, не выбьешь, промажешь. Это я промажу. Зараз убачиш. Поспробуй. Раз, два, три. Блін! Трапил у нос. То повибив цьому з першого разу. Бац! І готовенький промов нос. Рано скачешь, Топочка. Теперь я выбивала. Убачим, кто кого бац. Ну, давай, целься. Так, прицеливаюся. Эники, беники, бац. Топа. Ты чого мовчиш? Скажи что-нибудь. Стоїть, як статуя, не ворушиться. Ось гэта Эники-беники. Топа, ну не прикидывайся, ну хватит жартовать. Ніякої реакції. Певно, калі мячик стукнуўся аб топу, у яго ўнутры нешта парушылася, і ён стаў помнікам. Ой-оечкі, ой-ой-ой. Ой, трэба яго неяк ажывіць. Ай, што ж рабіць? О, тут толькі сапраўднае чарадзейства дапаможа. Я хутенька. Поверил. Здорово я яго разыграў. Толькі нікому. О, Ой, вось, прынёс. Чарадзейная кніга. Ай, толькі феечка будзе сярдаваць. Але калі б са мной такая бяда здарылася, Топа бы ні на хвілінку не сумняваўся. А я, была не была, толькі я не ведаю, як чарадзействы робяцца. Топа, ты мяне чуеш? Ой, не чуе. А гаварыць можаш? Не можа. А лапками поворушить? И лапками не может. Так, знаходим раздел вуши. О, вось ён. А теперь лапы. О, ага, и читаем чаровное заклинание. Эники-беники съели вареники. Ой, не, это не тое. О, вось. Эни-бени-раба, квинтер-финтер-жаба? Ой, і знов не тое. Так, зараз, почерпи, сябра. Ені-бені 25, Топу в уші даровать. Ені-бені 35, Топу лапи даровать. ой, Что это с тобой? Вуши, як у слона, выросли, и лапки, як у восьминога, з'явилися. Что? Який слон? Який восьминог? Де люстерка? Ну-ка. Ой. Кто это? Ты, Топочка. Я? Это не я. Некая слона-восьминожка. Успокойся. Мы что-нибудь придумаем. Главное, ты можешь рухаться и размовлять. Что? Ён яшчэ издзекваецца. Ты што нарабіў? Вяртаюся, як было. Хто цябе прасіў? Ой-ой-ой-ой. Я тут пры чым? Гэта нешта чарадзейная кніга наблытала. Усім салют! Што за шум? Што... Нестор, ратуй! Ой-ой-ой-ой. Топочка, гэта ты? Быў топом, а стаў нейкім слонавосьміногам. Топочка. Это я виновата. Пробачьте меня, я так зато поспужаўся, што ўзяў чарадзейную кнігу феі і вось што атрымалася. Так, зато паспужаўся, а што з ім было? Мы ў мяч гулялі, мяч у Топу, бац, ён аслупяніў, як помнік. Не чуў нічога і не варушыўся. Праўда? Ды ўсё я чуў.
Як гэта чуў? А вось так, ужо і пажартаваць нельга. Глядзеў, як я хваляваўся, на чарадзейнай кнігах мучыўся і маўчаў? І хто ты пасля гэтага? Слухай, Тёма, а давай наш жартаўнік некалькі дзён паходзіць з такімі лапамі і вушамі. Што думаеш? Няхай, я за. Вы што? На самой справе не хочаце мяне ранейшым зрабіць? Не-а. Жартуеце? Не-а. Сябры мае. Ну, прабачце, я больш не буду вас пужаць. Ніколі. Ну, я пастараюся. Толькі вярніце ўсё назад. Што ж, адзін няўмела пажартаваў, другі няўмела ратаваў. Будзем памылкі выпраўляць. Ой, хутчэй ужо. Толькі вось што. Што? Феечка на злёт, чараўніц паляцела, а я ў чарадзейных справах не вельмі. І я цяпер такім застануся назаўсёды? Толькі не гэта! Ой-ой-ой, ну зрабіце што-небудзь! Ой, ну Вось. Нестар, здаецца, патрэбнае заклінанне. Ага, добра, паспрабуем, можа атрымаецца. А мы разам. Давай. Эне, бэне, рыкі, такі. Эль, буль-буль, каракі, шмакі. Эус, деус, топадеус. Бац! Ура! Атрымалася! Ой, мае вушкі! Ой-ой-ой, мае лапкі! Не радзей! Добра, што ўсё добра скончылася. А зараз мульчик. Нам ад такіх хваляванняў трэба адпачыць. Згодны? Тады глядзім. Фу. Эх, ну а пасля цікавага мультфільма Неадкладна ў ложачкі. Добрай ночы ўсім. прыемных сноў, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.